Вітаю, спадарства. Давайте сёння трошку паразмаўляем за традыцыйную раду. Я не моцна хацеў туды ўвогуле ісці, але ўсё ж таку балатіраваўся, і вось чаму. Ну, асноўным трыгерам для мяне стала гэта тое, што я пабачыў, якія людзі туды ідуць, а сярод вялікай колькасці людзей ідуць людзі, якія поўнасцю, на мой погляд, сябе дыскрэдытавалі. І тут паўстае пытанне не выбараў гэтых людзей, а чаму яны не панеслі адказнасць. Ведаеце, складана распавесці штось за кардыцыйную раду, калі, ну, ты насамрэч не ведаеш, што гэта за орган такі і што там робяць. Але ёсць пытанне да мяне, Лахвіч, навошта ты туды ідзеш, калі там нічога не адбываецца, навошта? Дык вось, атрымоўваючы такія пытанні, адразу паўстае мацнейшае пытанне, што нам трэба пабудаваць аўтарытэтны, празрысты, шчыры палітычны орган. Ён павінен быць. Каб беларусы самі былі зацікаўлены, каб там прагаласаваць. Вось мне, напрыклад, ўсё роўна, за каго будуць галасаваць, але я хочу, каб гэты быў орган аўтарытэтны, шчыры, празрысты. І вось гэта асноўная мэта. Не ставіць пытанні, якія мы на сённяшні дзень не можам выканаць, а давайте пачнем з сябе, зробім гэты падмурак. Хадзем далей, тут далёка нават адыходзіць не трэба. Пачала актыўна працаваць прапаганда. А гэта сведчыць аб тым, што лукашыцкая сістэма баіцца, што калі з'явіцца альтэрнатыва палітычная. Памятаеце, у Беларусі такое было? Я не ведаю, за каго галасаваць, акрамя як толькі за Лукашэнка. Дык, спадарства, зразумела, што калі ў нас не будзе альтэрнатывы, мы будзем туптацца на месцы яшчэ доўга. А вось каб альтэрнатыва з'явілась, то трэба зрабіць аўтарытэтны орган. Я ўпэўнены, у нас усё атрымаецца. Трэба троху часу. Я разбіраюсь, я трапляю пад прапаганду, мне цікава. І галоўнае, што ёсць мэта. А мэта ў нас адна – вызваленне Беларусі. Таму я яшчэ ў канцы тут, ведаеце, толькі палітыкай пачаў займацца. Я ў канцы замацую ролік, дзе я прымаў удзел у дэбатах. Вось, ну, як атрымалось. Вітаю, спадарства. Вы ад мяне не пачуеце цікавых, прыемных размоў, таму што я не палітык, але я абяцаю, што я скажу шчыра. І вось поступіла такое цікавае пытанне, як жа вызваліць палітвязняў. Але перш-наперш я бы звярнуў увагу на тое, кім будуць вызваляцца гэтыя палітвязні. Калі мы ўсё ж таки сёння сабраліся і разглядаем традыцыйную раду, то хацелася б, каб гэты орган быў аўтарытэтны. Таму што калі мне сёння пішуць і кажуць, навошта ты туды пасунуўся, там людзі, якія сябе, ну не ўсе, ёсць людзі, якія сябе дыскрэдыцавалі, якія проста балаболы, то ведаеце, мае месца быць такое пытанне. Як яго вырашыць? Я думаю, што трэба проста ўвесці адказнасць тым абяцанкам, якія паабяцалі і не выканалі. Ведаеце, калі параўноўваць з вайной, да, я быў на вайне паўтары гады, і калі там будуць абяцанкі, калі там будзе падман, калі не будзе аўтарытэта у камандзіра ці кіраўніцтва, то гэта прывядзе да смерці. Вось і ўся розніца. Таму я заклікаю, каб гэты орган быў аўтарытэтны. І ўсё ж таку, калі чалавек абяцае штосьці і не выконвае ніякіх размоваў з гэтым чалавекам. Як жа вызваліць палітвязняў? Ведаеце, калі ты у акопе пад абстрэлам, сціснуўшы зубы, проста у думках звяртаешся да тых людзей, якія сядзяць. Таму што ім там страшней. Тут ты можаш узяць зброю і ісці біць ворага. Нікому нічога не абяцаюш. Проста ісці і рабіць сваю справу. Дык вось, гэта для мяне як асноўная мэта. Чаму я сюды прыйшоў? Да, я не палітык. Але з цягам часу я навучуся. Можа быць, казаць прыгожыя рэчы, але не дзеля гэтага я тут. Мы павінны разам пабудаваць аўтарытэтную сістэму, аўтарытэтны орган, які будуць паважаць. І людзі не проста дзеля галачкі будуць ставіць
мне не важно, за якую партию, я нават не пропагандую за свою. Это повинен быть авторитетный орган, для якого будут белорусы ставиться с повагой. А лукашистская система, она будет бояться этого органа. А зараз я чую только у свой бок, того, что ты туда сунешься. Ведайте, господарство, коли ничего не изменится за 2 месяца, я сюда шел, баллотировался в градусину раду, я думал, что коли ничего не изменится за месяц-два, я просто сойду. Нет, это проявление слабости. Я буду допомагать сходить с тем, кто себе полностью дискредитовал. Я не буду сегодня тыкать пальцем, кто правый, кто не правый. Пробачьте, это было щиро, это было то, что я думаю.